Гэтый крючок сюди. Так. Здається, трималося. Так, зараз наступний. Так. Потім я ще некалькі таких же пригажу. Ну, і справа буде зроблена. Ой-ой-ой-ой-ой. Головок, ти куди? Я тебе не туди направляв. О, ти що наробив? А? Усё задание сапсаваў! Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привитание, Топочка. Что? О, колыханка почалася? Ой, а я не зауважив. Салют усім! Не зауважил? А с кем ты тут размовлял? Я думала, с глядачами. Не, о, я розмовляв з Аловком. С Аловком? Рмал? Навіто? Ну, докладней, я на яго сварыўся. Чым далей, тым цікавей. І што табе Аловак дрэннага зрабіў? А ён мяне не слухаецца. Як гэта? Не разумею. Ну што тут незразумелага? Гэта Аловак сапсаваны. Во, я вяду крючок у адзін бок, а ён выводзіць у другі. Ніколі не чула про сапсаваныя алоўкі. А ты сама, во, паглядзі. Ён мне нават у апошні момант усю старонку перакрэсліў. Во, глядзі. Топочка, ты сам яе і перакрэсліў, а цяпер Аловак вінаваціш. Ты што такое гаворыш? Думаеш, я звар'яцеў? І мне хочацца па некалькі разоў усё перапісваць? Кажу табе, о, Аловак сапсаваны. Аловак, як аловак, выглядае звычайна. Але з ім дакладна нешта не так. Топа, а можа аловак зачараваны? Гэта вельмі верагодна. Значыць, яго спецыяльна хтосьці зачараваў, каб я не мог дамашнія заданні рабіць. І каму ж ты так нашкодзіў, а? Якому чараўніку? Не ведаю. Слухай, я ведаю, што рабіць. І што? Возьми іншы аловак, і ўсё будзе добра. А я пра гэта не падумаў. Пабягу за другім алоўкам. Сябры, як вы лічыце, гэта зноў нейкія топавыя хітрыкі? Ці аловак сапраўды хтосьці зачараваў? Зараз праверым. Так, напишу яшчэ адзін крючок. Так, зараз сюды, а потым хвосцік сюды. Ай! Што такое? Всё. І гэты аловак зачараваны. Ён таксама піша, абы што. Лічыш, гэты зачараваны? Ну, вядома, ён жа мяне не слухаецца. Ну і справы. Всё, пісаць больш не буду. Усё роўна нічога не атрымаецца. Усе мае прылады для пісьма хтосьці зачараваў. Ну, хітранькі. Не, так справа не пойдзе. А як пойдзе? Я зараз паклічу Надзейку, яна хуценька ўсе твае прылады расчаруе. Цудоўная ідэя. Праўда? Вядома! Як я не падумаў пра Надзейку. Значыць, Топа не хітруе? Давай разам Надзейку клікаць. Давай. 3, 4. Надзейка!
Добрый вечер, гуделки-гляделки мои. Кликали мяне? Прывітанне, Надеечка. Салют, Надейка! Тэрмінова патрэбна твоя чароўная дапамога. Ну, чым змагу, дапамагу. Хтосьці зачараваў топавы прылады для пісьма. Так, а хто ж мог зрабіць такую шкоду? Ой, не ведаю. Але ў мяне нічога не атрымліваецца напісаць. О, алоўкі мяне не слухаюцца. Якія алоўкі? Вось гэтыя? Так, Надеечка. Давайте праверым гэтыя алоўкі на чараўніцтва. 1, 2, 3, 4, 5. Пачынаю чараваць. Цуды адбываюцца. Аловак у звычайны пераўтвараецца. Топа, ты дарэмна хваляваўся. Твае алоўкі ў парадку. Гэтага не можа быць. А я гаварыла, што гэта хітрыкі рмаў. Але я не хітрыў. Топа, вядома, не хітрыў. А што тады з маімі алоўкамі? Пачакайце, зараз я паспрабую даведацца, што адбываецца. Вось зараз алоўкі дакладна зачараваныя. Ой, Рыся, я на хвіліначку. Мне трэба даведацца, што з імі адбываецца. а што адбываецца? Алоўкі кажуць, што іх ніхто не зачароўваў. А чаму тады яны не слухаюцца топу? Яны гатовыя слухацца, але іх трэба навучыць. А як гэта навучыць? А вельмі проста. Спачатку трэба некалькі разоў паказаць алоўку ў паветры, што трэба напісаць. Прымерыцца, значыць? Менавіта. Дай я паспрабую. Так. О, Так. і вось так. Здаецца, атрымліваецца. Опачка, значыць, аловак цябе зразумеў. І зараз што мне рабіць? Топачка, акуратненька паспрабуй напісаць патрэбны кручок. Толькі не спяшайся. Ой, Рысячка. Так. А Топачка, можаш нават падказаць алоўку, куды яму рухацца. добра, паспрабую. Аловачак. Ой, зараз опускаемся. Так, Потым паварочваем. малайчы. І зараз уверх. Ура! Атрымалася! Як прыгожа, просто выдатны кручок. Атрымліваецца! Навучыўся, аловачак. Значыць, Топа, ты выдатны настаўнік. Ой, а вучыць аловак гэта так цікава! Сябры, і вы кожны дзень вучыце свае алоўкі і ручкі пісаць. І тады у вашых сшытках будзе прыгажосць. Я зараз яшчэ крыху аловак павучу, іншыя кручочкі пісаць. Так, а нам што рабіць? Ну, а вы пакуль мульцік паглядзіце. Ну, дзівосы, Топа мульцік на вучобу прамяняў. Не перашкаджайце мне, калі ласка. Сябры, мультфільм. Паглядзіце, колькі прыгожых кручкоў у мяне атрымалася. Малайчына, Топачка, заўтра настаўніца абавязкова цябе пахваліць. А зараз? Час чысціць зубкі, мыць тварыкі ды класціся спаць. Цікавых усім сноў! Дабраныч, мае гудзелкі-глядзелкі, мілыя. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие
Баю-бай, баю-бай, оченята закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, в оченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.